Устойлівае развіццё пачынаецца не з гучных абяцанняў, а з маленькіх крокаў, з таго, што мы выбіраем кожны дзень. І environmental – клопат пра наваколле ў простых паслядоўных дзеяннях, беражлівым стаўленні да энергіі і рэсурсаў, рашэннях, якія скарачаюць шкоду сёння і будуюць будучыню заўтра. Гэта шлях, у якім важны кожны крок. І чым упэўненей мы ідзём, тым трывалейшым робіцца свет вакол нас. S. Social. Адказнасць за людзей, за веды, падтрымку і развіццё, за асяроддзе, у якім можна вучыцца, дзяліцца досведам і адчуваць упэўненасць у лічбавым свеце. За прастору, дзе важная павага і спагада, дзе адрозненні не падзяляюць, а ствараюць новыя магчымасці. Культура і традыцыі захоўваюць нашыя карані, звязваюць пакаленні і натхняюць рухацца наперад. G. Governance. Адказнае і празрыстае кіраванне. Сістэмны і доўгатэрміновы падыход. Тое, што злучае ўсе ініцыятывы ў адзіную стратэгію. Калі экалагічныя ініцыятывы, сацыяльныя праекты і кіраўнічыя прынцыпы дзейнічаюць разам, з'яўляецца цэласная сістэма. ESG. Аснова развіцця А1. Наш унёсак у будучыню.